Больш за 400 злачынстваў у рэгіёне сёлета дапамаглі раскрыць камеры відэаназірання. Аб гэтым сёння паведаміў начальнік управлення ўнутраных справ Гомельскага аблвыканкама Александр Васільеў. Колькасць раскрытых злачынстваў у параўнанні з мінулым годам павялічылася ў 1,5 разы. На дадзены момант сістэмамі відэаназірання аснашчаны амаль 3000 аб'ектаў, дзе абсталяванне камерамі з'яўляецца абавязковым. У бліжэйшы час іх колькасць у грамадскіх месцах плануецца павялічыць.